Припинок. Центральная городская больница. Автобус рухается по маршруту номер 18. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Стафеєва. Припинок. Стафеєва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дом ветеранів. Припинок. Дом ветеранів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Ліцей. Припинок. Ліцей. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Усходнє. Припинок. Усходнє. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Школьне. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Школьное. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Орловская. Припинок. Орловская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Партизанский проспект. Припинок. Партизанский проспект. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Проспект Республики. Припинок. Проспект Республики. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Крушинская. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Крушинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гузнянская. Припинок. Гузнянская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Заречный. Припинок. Заречный. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Светлая. Припинок. Светлая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пугачова. Припинок. Пугачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Ковальова. Припинок. Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Ринок Лагуна. Припинок. Ринок Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Луцкая. Припинок. Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Центральная. Припинок. Центральная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Завод Цветотрон. Припинок. Завод Цветотрон.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Машынабудаўнічы завод. Припинок. Машынабудаўнічы завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён паўднёвы. Припинок. Мікрараён паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта 54. Припинок. Санта 54. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. 4-й форт. Припинок. 4-й форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кальцавая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Кальцавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Падгародская. Припинок. Падгародская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Калесніка. Припинок. Калесніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта 53. Припинок. Санта 53. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Махновіча. Припинок. Махновіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гасцініца «Беларусь». Припинок. Гасцініца «Беларусь». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Припинок. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гогаля. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт. Припинок. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.